За што генерал НАТО апладзіруе Лукашэнку. І я яму за гэты пляскаю далоні. Дзе лепш Лукашэнку? У адной лодцы ці ў адным верталёце? Мы оказались в одной лодке и абсолютно не сожалеем об этом. На каго міністр абароны Хрэнін пажаліўся кітайцам? Ці 17 верасня дзень народнага адзінства? Пахнуць ці не пахнуць грошы? Запах денег. Вітаем, сябры! У наш чарговы выпуск навін. Пра гэта і іншыя падзеі ў нашым сённяшнім выпуску. Лукашенко хоць і падкантрольны Расей, але трымае Крэмль на адлегласці выцягнутай рукі. І я яму за гэта пляскаю далоні, заявіў у эфіры Радыё Свабода былы галоўнакамандуючы аб'яднаных узброеных сіл НАТО ў Еўропе Філіп Брыдлаў. Ён адзначыў, што войскі Пуціна ваююць ва ўкраіне не самым лепшым чынам. А вось вайну словамі яго прапаганда выйграе. Гаспадар Пуцін хоча, каб людзі на высокіх пасадах у ягоным урадзе рэгулярна нешта казалі пра ядзерную зброю, каб працягваць запалохваць Захад. І мы сапраўды напалохаліся. Гэтая частка ягонай кампаніі шалёна паспяховая. Філіп Брыдлаў выказаў рэкамендацыі для новай адміністрацыі Злучаных Штатаў наконт палітыкі адносна Беларусі. Паколькі Беларусь не цалкам трапіла пад кіраванне Расіі падчас гэтай вайны, яна застаецца магчымасцю. Трэба, каб Беларусь думала пра сваю будучыню і разумела, што яна ў будучыні мае быць часткай Захаду ў нейкай ступені. Таму генерал лічыць, што Злучаныя Штаты павінны імкнуцца наладзіць лепшыя адносіны з Беларусю. Я сказаў, што Беларусь гэта магчымасць. Мы павінны спрабаваць наладзіць лепшыя адносіны паміж Захадам і Беларусю. Калі Беларусь пабачыць магчымасці гандлю і іншыя рэчы, якія даюць сувязі з Захадам, я думаю, што ўрэшце беларускае кіраўніцтва зробіць правільнае рашэнне далучыцца да Захаду. Таму я б сказаў, што не варта паліць масты з Беларусю. З меркаваннем, што Лукашенка поўная марыянетка Крэмля, Філіп Брыдлаў пагадзіўся толькі часткова. Так, магчыма, прэзідэнт Лукашенка ў палоне Расіі, але ён выглядае, спрабуе трымаць іх хаця б на адлегласці выцягнутай рукі. І я яму за гэты пляскаю далоні. Але ці можна мець адносіны з рэжымам, які трымае столькі палітвязняў? Філіп Брыдлаў лічыць, што нягледзячы на праблемы з палітвязнямі і парушэнні, варта павялічваць палітычныя кантакты, каб уплываць на змены. Разрыў адносін не прыносіць карысці. Важней развіваць дыялог. Усё гэта паказвае, што Лукашенко ўмее чакаць і гуляць з Захадам у доўгую. Гэта палітыка спрацоўвала ў мінулым і, падобна, можа спрацаваць і зараз. Заслужыў Лукашенко кампліменты ад прэзідэнта ўкраіны Владзіміра Зяленска, які папракнуў заходнія краіны за тое, што тыя баяцца збіваць расійські ракети і дрони нават над сваёй тэрыторыяй. І поки що лише Білорусь відзначилась збиттям російських шахедів. Падобна, што гэтыя апладысменты былі якраз не Зяленскаму, а менавіта ў адрас Лукашэнкі. А ў Лукашэнкі зараз новы хаўрушнік – Іран. Пра гэта Лукашенко заявіў падчас сустрэчы з сакратаром Вышэйшага Савету бяспекі Ирану. Волею судеб, может быть, как вы говорите, от Аллаха это все идет, мы оказались в одной лодке и абсолютно не сожалеем об этом. Ці хочуць самі беларусы знаходзіцца ў адной лодцы з Іранам, Лукашенко не сказаў. Да хто ў іх пытацца будзе? Лукашенко выказаў шкадаванне ў сувязі з гібеллю прэзідэнта Ірана ў авіяцыйнай катастрофе. А шмат хто з беларусаў, магчыма, падумаў, што лепш бы Лукашенко быў не ў адной лодцы, а ў адным верталёце з былым прэзідэнтам Ірану. Тым часам лукашэнкаўскі міністр абароны Віктор Хрэнін паскардзіўся кітайцам на парушэнне паветранай прасторы Беларусі. Менавіта кітайцам, бо адбылося это ў размове з цэнтральным тэлебачаннем Китая. Адным словам, наябеднічаў. Мама, а Вовка там в монстров играет? Ну я ему. Праўда, міністр не назваў імя таго Вовы, якому належаць тыя дроны, якія апошнім часам пачуваюцца ў беларускім небе, як у сябе дома. Затое сказаў, што праз беспілотнікі і сітуацыю ў Курскай вобласці Мінабароны павялічыла групоўку вайскоўцаў на паўднёвым напрамку. Такім чынам Хрэнін паскардзіўся на старэйшага брата яшчэ больш старэйшым братам. Лукашенко павіншаваў беларусаў з днём так званага народнага адзінства. Дарэчы, што гэты дзень з'яўляецца святочным, да яго дайшло толькі на 27-м годзе кіравання.
Ён назваў гэта святам гістарычнай справядлівасці, што сімвалізуе нацыянальнае адраджэнне Беларусі. Не адняць, не прыбавіць. Можа, за гэта Лукашенко, па яго словах, і падтрымлівае 99% палякаў. Но 99% поляков понимают нашу политику и, уверен, поддерживают ее. 17 верасня 1939 года Савецкі Саюз напаў на Польшчу, якая ўжо трэці тыдзень змагалася з гітлераўскай Нямецчынай. Вядома ж, Сталін гэта патлумачыў клопатам пра насельніцтва заходняй Беларусі і заходняй Украіны. Як пазней стала вядома, у сакрэтным пратаколе да сумна вядомага пакта Молатава-Ріббентропа былі агавораныя межы падзелу Еўропы паміж новымі хаўрушнікамі. Што менавіта гэта былі не ворагі, а хаўрушнікі, паказаў сумесны парад у Брэсце 22 верасня 1939 года, які прымалі з нямецкага боку гударыян, а з савецкага крывашэйн. Парад быў сімвалам сустрэчы на бузе нямецкіх і савецкіх войскаў на тэрыторыі разгромленай Польшчы. Немцы ўрачыста перадалі савецкім войскам Брэст і Брэсцкую крэпасць, як гэта было абумоўлена пратаколам аб праходжанні дэмаркацыйнай лініі. Праўда, у самой крэпасці польскія вайскоўцы яшчэ аказвалі супраціўленне. Таму 17 верасня не варта лічыць днём народнага адзінства, бо эта дата звязана з трагічнымі гістарычнымі падзеямі. У 1939 годзе Савецкі Саюз уступіў у Другую сусветную вайну, анексаваўшы заходнюю Беларусь у межах пагаднення з нацысцкай Германіяй. Гэта было не аб'яднанне народа на прынцыпах свабоды і роўнасці, а прымусовая інкарпарацыя тэрыторый з парушэннем міжнародных нормаў і правоў чалавека, што выклікала рэпрэсіі, дэпартацыі і гвалт над насельніцтвам. Толькі ў глыбоцкай турме ад рук савецкіх катаў загінула некалькі тысяч чалавек. Такім чынам, пасля 17 верасня большасць насельніцтва Беларусі склала калгаснае сялянства, а савецкая свядомасць замяніла свядомасць нацыянальную. Дык ці можна это лічыць нацыянальным адзінствам? 16 верасня яшчэ адна сумная дата ў гісторыі незалежнай Беларусі. Чвэрць стагоддзя таму, 16 верасня 1999 года, былі гвалтоўна выкрадзеныя палітыкі Віктар Ганчар і бізнесовец Анатоль Красоўскі. Пазней экс-начальнік мінская СІЗА нумар 1 Олег Алкаеў расказаў, што Ганчар і Красоўскі былі выкрадзеныя і расстраляныя паводле загаду асобаў, набліжаных да Лукашэнкі. Пра выкраданне і знішчэнне палітычных апанентаў Лукашэнкі расказаў журналістам некалькі гадоў таму былы спецназавец Юрый Гараўскі. Ён паведаміў, што ўваходзіў у групу, якая 7 траўня 1999 года на загад падпалкоўніка Дмітрия Паўлючэнкі выкрала і забіла экс-міністра ўнутраных спраў Юрыя Захаранку. А 16 верасня таго ж года Віктара Ганчара і Анатоля Красоўскага. Гараўска асудзілі ў 2023 годзе ў Швейцарыі паводле універсальнай юрысдыкцыі, але апраўдалі з-за недастатковасцю ўлікаў. Не толькі Лукашенко павіншаваў беларусаў з днём так званага народнага адзінства. Галоўны санітарны ўрач Сенінскага району Снежана Мячэліца ў сувязі з гэтым днём падаравала мясцоваму краязнаўчаму музею шматтомны збор твораў Леніна і Сталіна. Яны і дасталіся ад дзядулі пракурора, які верна служыў таварышу Сталіну. Дарэчы, у мае школьныя гады, якія прайшлі пры Брэжневу, імя Сталіна не ўзгадывалася зусім, як і Хрушчова. Нібы і не было іх у савецкай гісторыі, а за песню «Жылі-былі тры бандзіта, Ленін, Сталін і Мікіта», якой нас навучыў хтосьці са старэйшых, мы 3 перапынкі стаялі ў кутах. Але савецкая ўлада тады была гуманная, зараз бы маглі і пасадзіць. Лукашенко кніг пакуль не піша, таму ў Віцебску перад днём гэта адзінства упрыгожылі аўтобусныя прыпынкі цытатамі Лукашэнкі. Трэба яшчэ лаўкі з цытатамі зрабіць, каб націснуў кнопку, а адтуль цытата Лукашэнкі. Як у Варшаве ёсць шапенаўскія лаўкі, дзе гучаць мелодыі вялікага польскага кампазітара. А тут і кнопкі не трэба. Як толькі пасадзіў на лаўку сваю Шапен, дык і слухай цытату правадыра. А ў Жлобіне ў цэнтральнай лякарні нядаўна з'явілася новае абсталяванне. А каб яно працавала спраўна, галоўны ўрад цэнтральнай лякарні пазваў мясцовага папа, каб той прачытаў над ім малітву і акрапіў святой вадой. Бацюшка з'явіўся тут як тут. Ён акадзіў і акрапіў бесавское абсталяванне, памаліўся, каб яно працавала спраўна, але дужа не шчыравала, а то бацюшка без працы застанецца. Трэба ж і нябожчыкаў адпяваць. Вядома ж, свой магічны рытуал поп правёў недарма,
а зарабіў на гэтым грошай. Яны ж не пахнуць, як казаў рымскі імператар Веспасіян. А вось супрацоўнік жабінкаўскага цукровага заводу вырашыў абвергнуць рымскага імператара і паказаў, як пахнуць грошы. Запах денег. Трэба працягнуць эту добрую ідэю і паказаць, як пахнуць грошы ў агранома, асенізатара, ну і ў практолага з гінеколагам. Гледзячы на падобныя навіны, не прыходзіцца здзіўляцца, што ў Беларусі закрываюць псіхлякарні. На халеры яны, калі ўсе пацыенты ва ўладзе. Вось і ў Дрыбінскім раёне на Магілёўшчыне прадаюць будынак псіхлякарні пад аграэкатурызм. Нядорага, усяго толькі за 680 рублёў. Дарэчы, будынак амаль новы, пабудаваны ў 1998 годзе, ужо пры Лукашэнку. Там ёсць ацяпленне, вада і электрычнасць і амаль 7000 квадратных метраў плошчы. Адзіная ўмова – пачаць дзейнасць па аграэкатурызму цягам года. Як думаеце, што там можна будзе паказаць турыстам? Напішыце, калі ласка, ў каментарах. На этом у нас усё. До сустрэчы ў чацвер. Калі для вас это бяспечна, подписывайтесь на наш канал, ставьте падабайкі ці не падабайкі, каментуйце, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Я не паспеў адказаць на каментары да апошніх выпускаў, але абавязкова это зраблю. Усё вам найлепшае. Жыве Беларусь! Слава Украіне!